Сённяшнюю тэлебудку мы здымаем у Рызе, дзе працуе цяпер наш сённяшні герой. Ён быў звязаны з Беларусю ўсяго 7 год з большым 30 працоўнага стажу, але яго імя будзе заўжды асацыявацца у тым ліку з беларускімі справамі. Спадар Стэфан, ужо будзе 10 год, як скончылася ваша праца ў Беларусі, але ці нешта звязвае вас з Беларусю сёння? Ну, яшчэ не 10, мне здаецца 9. У наступным годзе будзе 10, так? Ну, у наступным будзе. Конечно, шмат усяго яшчэ звязвае мяне з Беларусю. Усё-таки я праводзіў 7 гадоў свайго жыцця у Менску, і за гэты час я, конечно, набыў шмат сяброў. Ну, раз ты жыў у краіне, так доўга, усё-таки застаецца штосьці ўнутры, і я, конечно, сачу за тым, што адбываецца. Наколькі вас уразіла тое, што адбылося ў Беларусі летам мінулага года? Вялікія ўражанні на мяне зрабіла. Я думаю, што былі абставіны, якія вымусілі ўжо беларусаў паказаць, што яны нацыя, што яны не горш там за астатнія краіны, што мае свой гонар за сваю гісторыю, за сваю культуру, за свае сімвалы і так далей. Вы сказалі ўжо, што 7 год вы пражылі ў Беларусі. Наколькі яна вас памяняла, паўплывала на вас? Гэта не першы раз, калі я быў у Беларусі таксама, але я бы ўсё-таки казаў, што гэтыя 7 гады яны былі вельмі важны для мяне у прафесійным плане, у прыватным плане, у прыватным развіцці. Гэта дало мне вельмі шмат. Тое, што мы са сваімі калегамі у шведскай амбасадзе рабілі, гэта мела нейкае значэнне. У меня было, прынамсі, такое ўражванне. А можаце прыгадаць, калі вы у прынцыпе ў жыцці ўпершыню пачулі пра Беларусь, пра існаванне такой краіны? Гэта, відаць, было у 84 годзе, калі я быў стажорам у МГУ у Маскве, вучыўся рускай мове. Тады было цяжка вандраваць, толькі дазволам можна было. Был нейкі такі інаддзел, які даваў дазволы на выезд з Масквы. Студэнтам гэта было даволі дорага, але можна было сесть на цягнік. Москва-Мінск. У ноч дзень правесці ў нейкім горадзе, а потым вярнуцца. Гэта было магчыма без дазволу. І мы тады, замежныя студэнты ў Маскве, мы выкарыстоўвалі гэту магчымасць. Мы аб'ездзілі, можна казаць, шмат гарадоў, і я такім чынам аказаўся у Менску. Я думаю, это было вясной, у 84 годзе. Памятаеце гэты дзень, які ўражанне Мінск тады меў на вас? Справа была такая, у мяне быў тады сябра у Маскве з Беларусі, і гэта ён, в прынцыпе, параіў мне паехаць у Менск. Яго сестра меня сустрэла. За адзін дзень, конечно, шмат не паспееш. То, што я зараз помню, гэта курган славы. Мы былі на кургане славы. Это я дакладна помню. Мы былі яшчэ там на кірмашы. І яшчэ я помню праспект Скарыны. Праспект Леніна была. Нават Леніна была тады. Шырокая вуліца, дзе фактычна не было машын. Такая пустыня. І яшчэ, конечно, гэтыя плошчы таксама велізарныя. Людзі не шмат было. А было разуменне, што гэта асобна нейкая рэспубліка, асобная краіна, ці ўсё ж такі гэта быў працяг Расіі? Шчыра кажучы, конечно, там я ведал, што існавала БССР, але дакладна тады пра гісторыю Беларусі я не шмат ведаў, шчыра кажучы. А як вы апынуліся ў Маскве? Гэта нейкі спецыяльны інтарэс быў да рускай мовы, да гэтага рэгіёна, ці? Я вучыў рускую мову у арміі, у шведскай арміі, як перакладчык.
і мне захацелася трохі углубіцца, скажем так. Той запас слоў, які ў мяне быў пасля арміі, ён быў не зусім нармальны, і я хацеў вывучыць нармальную рускую мову, і такім чынам я аказаўся ў Маскве. А гісторыя вашага роду, вашай сям'і, яна неяк перакрыжоўваецца, магчыма, недзе з нашым рэгіёнам, так? Ці не зусім? Як мне вядома, не. Я, як шмат людзей, зараз зрабіў такі DNA-тэст. Аказалася, што я ўсё-такі на 89% скандинав, але 6% ўсё-такі з усходу. Не ведаю, там Прыбалтыка ці гэта, і яшчэ там 5% Фінляндія. Але гэта, відаць, вельмі даўно. А хто вашы бацькі, адкуль яны? Яны з горада Вестерош, дзе я радзіўся. Звычайныя шведы, ніколі таксама не былі у Беларусі, у Расіі. Толькі вы вырашылі ў гэты рэгіён якусь так занырнуць, так? Раптоўна. Так супала. Я думаю, што інтарэс быў, але калі я паехаў у Маскву ў 83-м годзе, упершыню, я ніколі тады да гэтага не быў у Савецкам Саюзе. Бацькі не адгаворвалі ў невядомую краіну ехаць? Не, я рабіў, як мне хацелася. Відаць, яны трохі перажывалі. І я, шчыра кажучы, не ведаў. Потом пачалася перестройка і цікавае такое развіццё у тады былым Савецкам Саюзе. І гэта мяне, конечно, зачапіла у чымсьці. Гэта было вельмі цікавы час. Аказалася, што змены магчымы, і ў гэты час я вучыў рускую мову, і таксама была нейкая патрэба у рускай мове, увогуле у ведах пра гэту частку света. І вы, наколькі разумею, зазірнулі ў Беларусь, калі яна стала незалежнай, таксама пабывалі там у годзе 93-м, напэўна, так? Наступны раз, відаць, было ў пачатку 90-х. Я тады ўжо працаваў у шведскай амбасадзе ў Маскве з 92-го года у гандлёвым аддзеле, і мы тады праводзілі нейкія там былі імпрэзы, там штосьці адбывалася ў Менску. Я памятаю тады, што я быў ужо ў незалежнай Беларусі. Якой тады вам падалася Беларусь? Я, конечно, у той час больш, мабыць, ведал пра Прыбалтыку, пра Эстонію, пра Латвію, Літву. Беларусь у нейкім сэнсе была як чацвёртая прыбалтыйская краіна шмат для каго, і, мабыць, для мяне таксама. Пасля гэтага, конечно, пачаліся ўжо складанасці эканамічныя, палітычныя, і ўсё аказалася не так проста. А як у вашых колах тады дыпламатычных у Маскве сярод палітыкаў, дыпламатаў успрымалася ідэя саюзнай дзяржавы, гэта ідэя злучэння Расіі з Беларусю, якая пачала раскручвацца ўжо ў другой палове 90-х? Гэта трохі пазней. У 96-м тады я ўжо быў у іншым месцы, я быў у Брюсселі, здаецца. Я толькі пасля фактычна 97-го вярнуўся ў Стакгольм, і тады я стаў працаваць з Беларусі і стаў ездзіць. Было цяжка разумець, я думаю, што гэта насамрэч ёсць, што з гэтага будзе. У самым пачатку рэальна гэта не шмат значылі, я бы сказала. Наступная ваша такая кропка ўваходу ў Беларусь ужо, напэўна, 2005, калі вы прыехалі ўжо на працу в якасці кіраўніка аддзялення яшчэ, так, пасольства. Так. Патлумачце, чаму не было пасольства шведскага ў Беларусі, у прынцыпе? Кожная краіна мае свае фінансавыя абмежаванні, і не было прынята рашэнне тады адкрыць паўнавартаснае пасольства, але ўсё-такі быў зроблены такі крок, што адкрылі аддзяленне. Пасля гэтага ўжо
знайшліся сродкі у 2008 уже было прынята рашэнне адкрыць амбасаду пасольства. Я памятаю момант, калі мы з вами пазнаёміліся, гэта быў 2006 год, канцэрт Алеся Камоцкага у Чырвоным касцёле. І я тады яшчэ не ведаў пра вашу пасаду, просто мы нешта там павіталіся. І я падумаў, што гэта беларус нейкі, можа, з Чырвонага касцёла, потым здзівіўся, што гэта ўсё ж такі замежны дыпламат. І тады ўжо паўстала такое пытанне, навошта вам беларуская мова, навошта яе вучыць? Можна ж абыходзіцца і рускай, якую вы выдатна ведалі. Вы такі мой выбар, што я хачу ўсё-такі вывучыць мову. Мабыць, я маю нейкія здольнасці да мовы, не ведаю, з рускай мовы было, нельга казаць, што было зусім проста, але вывучыў. А колькі па выніку вы зараз мову ведаеце? Руская, беларуская, латышская, ангельская? Ангельская, французская. 6 моваў, так? Актыўна, мабыць, 5, я сказаў бы. А як вы вучылі беларускую? Самастойна, ці нехта дапамагаў, ці... Я прынял рашэнне, што гэта для мяне, перш за ўсё, важна вывучыць мову, каб зразумець, што адбываецца. Таму я часто таксама хадзіў на культурныя імпрэзы, канцэрты і літаратурныя імпрэзы. Была настаўніца, я тады працаваў у Санкт-Петербургу і знайшоў нават настаўніцу там. Пасля гэтага ўжо у Менску знайшоў настаўніцу, якая заахвочвала мяне ўсё-такі вывучыць, і я і не шкадую. Потым так аказалася, што гэта таксама беларусам важна, што замежнік, пасол стараецца гаварыць па-беларуску. Быў такі дзіўны эфект, які я, мабыць, не чакаў. Людзям спадабалася, нават тым людзям, які самі не размаўлялі па-беларуску, для іх гэта было прыемна, што нейкая павага ўсё-такі да краіны, да яе культуры і мовы. І я ўжо вырашыў, што гэта важна, і трэба над гэтым працаваць, і так усё склалася. Памятаю такі эпізод на дзяржаўным тэлебачанні беларускім, вас паклікалі ў госці, вядоўца там нешта пытае, па-руску, натуральна, а вы потым адказваеце па-беларуску. Такі момант даволі дзіўны, да? Таму што падавалася, наадварот павінна быць. Як вы ўспрымалі вось такія сітуацыі, калі беларусы з вамі размаўлялі на іншай мове? Не, я же мог і па-руску з людзьмі размаўляць, канешне, але пасля пэўнага часу я вырашыў, што я публічна буду гаварыць па-беларуску. Была яшчэ сітуацыя на лістападзе, на кінафестывале. Добра памятаю, калі шведскі фільм атрымаў вельмі шмат прызоў, і мне даводзілася выходзіць на сцэну. Я адчуваў рэакцыю зала. Это было Палац Рэспублікі. Я думаю, што публіка, в асноўным не была беларускамоўная, але ім спадабалася. І быў тады такі віцэ-прэм'ер, мне здаецца, Касінец быў з Віцебска, і нават ён загаварыў все-таки па-беларуску. Звычайна ён не гаварыў, але са мной на сцэне ён нейкія словы казаў, і людзі гэта заўважылі, і была такая цікавая сітуацыя. А не было у вас моманту такой неёмкасці за беларусаў, што яны не шануюць сваю мову і не пераходзяць на яе нават замежнікам? Я хачу казаць, што я ніколі не прынуждаў і чалавеку гаварыць па-беларуску, але былі шмат людзей, якім ўсё-такі было прыемна. Тыя чыноўнікі, больш, канешне, я з МЗС меў кантакты, але таксама і з іншымі міністэрствамі, і яны... большасць, як я памятаю, калі мы сустракаліся, яны
ну, стараліся гаварыць па-беларуску. Мабыць, не ўсім удавалася. Ну, это больш было не на вышэйшым узроўні, скажем так, яны рабілі сваю працу як маглі. Ну, нейкія адрозненні ад еўрапейскіх чыноўнікаў былі, ці можна было сказаць, што ўсё ж такі гэта чыноўнікі, якія працуюць у Еўропе? Ну, цяжка казаць. Конечно, палітычная сітуацыя ў Беларусі, яна асаблівая была, і тым больш зараз. Зараз я ўвогуле не уяўляю сябе, як быць беларускім чыноўнікам. Я думаю, гэта значна цяжэй, чым было ў той час. Ну, трэба казаць, што еўрапейскія чыноўнікі таксама трохі залежыць ад палітыкаў. Ну, конечно, мы любім гаварыць, што мы перш за ўсё там, ну, civil servants, ну, чыноўнікі, што мы незалежныя, так і ёсць, але мы таксама у нейкім сэнсе залежым ад той палітыкі, якую, ну, вядзе, ну, урад. Ну, сітуацыя трохі іншая все-таки, да, ну, скажу так. Калі вы зразумелі да канца, што адбываецца ў Беларусі, якія там правілы гульні і хто іх дыктуе, вось, магчыма, быў нейкі момант, нейкі дзень, калі вы спасцігнулі, што такое гэтая Беларусь у палітычным сэнсе? Ну, я думаю, што пасля некалькіх гадоў ўсё-такі стала зразумела, як сістэма працуе, ну, і нават у размовах з людзьмі, ну, і з чыноўнікамі можна было, ну, пачуць вядомую фразу: вы же разумееце, ну, калі, ну, нема адказу, калі, ну, яны не могуць, мабыць, зрабіць тое, што бы хацелось из-за сітуацыі палітычнай. Калі адкрылася ўжо паўнавартасная амбасада Швецыі, і вы сталі і ўвайшлі ў гісторыю першы амбасадар Швецыі ў Беларусі, гэта для вас асабіста был нейкі момант там поспеху, трыумфу, як вы ўспрынялі гэту навіну? Ну, трыумф, мабыць, это шмат гаварыць, але, ну, я ганарыўся, конечно, гэта была моя, ну, першая пасада, як, ну, я ўжо быў кіраўнік аддзялення пасольства, але ўжо стаў паўнавартасным амбасадарам. Гэта, ну, гэта быў важны момант, сапраўды. 23 верасня 2008 года. Памятаеце гэты дзень? Гэта калі я гэтыя варительныя граматы перадаваў? Так. Ну, я памятаю, конечно. Это была першая сустрэча з тагачасным кіраўніком дзяржавы? Гэта, відаць, была першая сустрэча, так. Якое у вас уражанне было тады? Ну, у той час не было, ну, асобнай размовы. Ужо сталі прынимаць, ну, ужо кучу амбасадараў разам. Была супольная фатаграфія, быў нейкі прыём, нейкая прамова з беларускага боку, але не было магчымасць пасядзець адзін на адзін пагутары. Не было. Калі я не памыляюсь, вы тады былі даволі незвыкла апранутыя, як для беларускага вока. Это было тады, так? Так, я ў той час набыў сябе такі шведскі народны строй, да? Так, ну, пальто фактычна, ну, это такі з аднаго раёна Швецыі, ну, з якім я маю сувязі. На пасадзе ўжо амбасадара вы разгарнулі такую даволі бурную дзейнасць па падтрымцы праектаў, па прыёмах там і па усім астатнім, і вы сталі такой медійнай персонай. В прынцыпе, гэта была ваша ініцыятыва вот, разгарнуць такую вот шырокую дзейнасць, і ўсё ж такі вы ўзгадняліся з кіраўніцтвам? Часткова гэта была моя ініцыятыва, але у пэўнай меры, конечно, это узгаднялася. Канкрэтныя ідэі часта, ну, прыходзілі да мяне. Ну, конечно, мы кантактавалі з Стокгольмом, але яны, ну, не кіравалі дэталёва нашай дзейнасці. Не. Можаце прыгадаць 1, 2, можа 3 такія праекты, якія вам удалося рэалізаваць у Беларусі,
нейкія падзеі, магчыма, якімі вы вось цяпер ганарыцеся? Так шмат было. Перш за ўсё, падзеі, звязаныя з культурай. Таксама з вами прыходзяць у галаву менавіта культурныя праекты. Мне, канешне, помніцца нашы літаратурныя супрацоўніцтва. Гэта пачалося яшчэ до мяне з так званымі шведска-беларускімі паэтычнымі днямі. Я думаю, мы так іх называлі. Такі чалавек Марія Söderberg, якая прыдумала арганізаваць у Пінску сумесныя літаратурныя дні. І гэта стала потым добрай традыцыяй, это развівалася. Мы запрашалі шведскіх пісьменнікаў, паэтаў, праводзілі імпрэзы сумесна з беларускімі літаратарамі не толькі ў Пінску, фактычна па ўсёй Беларусі. Мне здаецца, што гэта быў вельмі удалы праект, які потым яшчэ даў працягу, прыкладам, з дзецкай літаратуры. Мы заводзілі кантакты з перакладчыкамі беларускімі, якія зацікавіліся дзіцячымі кнігамі Швецыі. Эпі доўгая Панчоха, пасля гэтага Юя Вісландер з яе кнігамі. Это была моя ініцыятыва, я хацеў перакласці маю улюбёную дзіцячую кнігу, якую я чытал сваім дзецям, пра медведзіка. До медведзіка мы яшчэ вернемся. Окей. Это пераклала Надзея Кандрусевіч. Яна пасля гэтага пратягнула гэтую дзейнасць і пераклала шмат дзіцячых кніг. І у Швецыі ўсё-такі у нас ёсць добрыя дзіцячыя кнігі. У Беларусі таксама ёсць, але у нас культура з часоў Астрид Лінгрен вельмі так моцна. Былі музычныя праекты таксама супольныя. Зрабілі адзін праект з Дмітром Вацюшкевічам, дзе былі пераклады шведскіх вершаў. Чара, так? Чара, менавіта. Які, мне здаецца, з'яўляецца вельмі цікавым праектам. Чара з чорної землі, чара з води й промню, чара з криві і скури, чара, яка черпає вітер. А наколькі вы думаеце, беларусы зразумелі шведскую паэзію, шведскую літаратуру? Тая же чара даволі складаны альбом па гучанню і па змесце. Наколькі гэта, па-вашаму, успрынялі беларусы? Мабыць, гэта не для масавага слухателя, я разумею, але у меня ўражанне ўсё-такі, што да пэўнай часткі беларусаў гэта дайшло. Мне здаецца, што літаратура яна зразумела праз межы і поспех таксама шведскай дзіцячай літаратуры ў Беларусі паказвае, што мы можам адзін аднаго зразумець. Так. У сваім даўнім інтэрв'ю на пасадзе амбасадара вы казалі, што імкнецеся быць аб'ектыўным, каб не стаць мясцовым, бо ў такім разе інфармацыя ад вас будзе ўспрымацца з насцяровай. І ў той жа час вы так моцна сябраваліся з мясцовай культурнай элітай, нават сталі хоросным у Вацюшкевіча. Ці няма тут пярэчання? Конечно, гэта такі вызов, калі там жывеш доўга ў краіне, калі сапраўды там сустракаешся з мясцовымі людзьмі, ты ў пэўным сэнсе становішся ўжо мясцовым, так. Але я спадзяюся, што гэта не перашкаджала мне ўсё-такі быць таксама дастаткова аб'ектыўным. Той, што я увлёкся культуры, мовы, гэта толькі дало плюсы ў тым сэнсе, што мне самому было цікавей жыць у краіне, калі ў мяне было некае паразуменне пра краіну. 4 ліпеня 2012 года. Памятаеце гэты дзень?
Так, я быў на Готландзе, да, у адпачынку. Ваша рэакцыя, калі вы паглядзелі гэтае відэа, на якім два шведа на аднаматорным самалёце урываюцца ў прастору беларускую, раскідаюць мядзведзікаў плюшавых і вяртаюцца назад. Што вы падумалі найперш? Ну, хтосьці патэлефанаваў, сказал, што нешта там здарылася, звучала вельмі дзіўна і неверагодна, і толькі пасля пэўную часу стала зразумела, што гэта сапраўды адбылося. Доўгі час таксама, вы памятаеце, афіцыйна гэта адмаўлялі ў тым, што ўвогуле нешта было. Як заўжды так. Было цяжка разумець, што гэта было. Но вы не ведалі загадзя пра гэту акцыю, не ведалі? Конечно, я имел ніякае уяўленне пра то, што там яны збіраліся зрабіць. А надалей вы не пазнаёміліся з гэтымі пілотамі? Нет, мы не сустракаліся ніколі. Не ведаеце? Я не іскаў кантакт, яны таксама не іскалі кантакт, я іх не ведаю. Калі гэта інфармацыя ўжо вырвалася, вы разумелі, якія наступствы будуць пасля гэтага? Было цяжка зразумець, я думаю, прадбачыць, да чаго гэта прывядзе. Мая сітуацыя была яшчэ до гэтага трохі напружаная, але гэты выпадак, конечно, стаў апошняй кроплі для беларускай улады, калі яны лічылі, што гэта, відаць, добры предлог пазбавіцца ад амбасадара Эріксона. А што вось муляла, што не падабалася у вашых паводзінах, вашых сувязях, вашай актыўнасці? Што было не так? Час быў даволі цяжкі пасля выбараў у 2010 годзе. Праблемы былі не толькі ў мяне, увогуле у еўрапейскіх амбасадараў. Адносіны былі вельмі напружаныя. Выклікалі или прасілі пасла Польшы, пасла ЕС, здаецца, на час пакінуць краіну. Было такое напружанне ўвогуле да еўрапейскіх паслоў. І да мяне таксама. Я ўжо доўгі час быў у Беларусі і я думаю, што я больш-менш разумела, што адбываецца, і, мабыць, вось гэта якраз і камусьці не падабалася. Мне здаецца, вы даволі адкрыта дэманстравалі, на якім вы баку, за што вы выступаеце, за што хацелася бы верыць у вас што, так? Я зараз не памятаю. Конечно, это не наша праца там выступаць з пламеннымі прамовамі. Конечно, мы кантактавалі з усім беларускім грамадствам, і у тым ліку з тымі людзьмі, якія аказаліся у цяжкай сітуацыі пасля гэтых выбараў. Але мы ўвесь час таксама кантактавалі з афіцыйнымі прадстаўнікамі Беларусі. Такі баланс быў, і ўсё было добра да таго, як гэтыя шведы прыдумалі гэтую акцыю з мядзведзікамі. А як вы ставіцеся да той акцыі? То есть вы лічыце, што гэта было занадта? Ці гэта было прыгожа ўсё ж такі? Вы ведаеце, мне цяжка папракаць гэтых людзей у чымсьці. Яны, не ведаючы пра гэта, я думаю, рызыкавалі фактычна сваё жыццё. З аднаго боку, так. Таму папракаць іх не магу. З іншага боку, конечно, яны не прабачылі, мабыць, наступства. Быў такі феерверк увагі да Беларусі, але пасля гэтага шмат людзей пакутвалі. Я пра сябе не гавару, я не мог вярнуцца ў Беларусь. Гэта я мог перажыць, я гавару там пра тое, што людзі рэальна сидзелі, журналісты, памежнікі былі пакараныя. У пэўны час
адносіны са Швецыяй, не толькі са Швецыяй, сапсаваліся. Гэта не прывяло да нейкіх пераменаў. Мабыць, у іх было ўяўленне, што гэта зможа нешта змяніць, але на деле так не здарылася. Гульня не вартая таго было, так? Можна і так казаць, так. Памятаеце апошні дзень сваёй працы ў Мінску, якім ён быў? Я з'ехаў у адпачынак ужо у пачатку жніўня. Я просто з адпачынку не мог вярнуцца. Пасля гэтага я вярнуўся в Беларусі. Гэта ўжо іншая історыя. Я же пасля гэтага некалькі разоў быў. Вы зладзілі нейкае развітанне для беларускіх сяброў, нейкую імпрэзу, вечарыну? Пасля таго, як стала вядома, што акрэдытацыя не будзе працягнута, была, хтосьці прапанаваў, што трэба паехаць, сапраўды, там, арганізаваць вялікую імпрэзу, але ў гэты час, як вы памятаеце, тады у беларускіх афіцыйных СМІ шмат усяго напісалі пра мяне, пра тое, як я ўсё сапсаваў адносіны з Беларусю, завадатар арабскай вясны ў Беларусі там. Так далей, і ў гэтай сітуацыі ўсё-такі параілі не паехаць. Ніхто з беларускіх чыноўнікаў дзяржаўных не выказалі вам нейкія словы проста прыватным чынам, нейкія падтрымкі, падзякі? Былі пасля гэтага неафіцыйныя кантакты з беларускімі чыноўнікамі, якія, мабыць, поглядамі, мабыць, словамі ўсё-такі выразілі паразуменне, мяне не папракалі ні ў чым. Яны дагэтуль працуюць у органах улады Беларусі? Мне здаецца, частка, я думаю, яшчэ працуе, частка не, конечно. Асабіста для сябе вы разглядалі гэту высылку спынення акрэдытацыі як паразу у сваёй місіі, ці проста як какое-то містычнае несупадзенне ўсяго? Конечно, было бы лепей, каб гэта не здарылася. Я бы хацеў все-таки дапрацаваць яшчэ 1 год, у меня былі там планы. Гэта было бы лепей. Але зараз так здарылася, і хаця былі, конечно, непрыемныя моманты з пераездам, што не змаглі нармальна там сабрацца, такія бытавыя праблемы. Гэта можна перажыць, і зараз гэта застаецца у маёй кар'еры. Я ніколі не чуў у Швецыі, каб хтосьці мяне папракал, што я штосьці не так рабіў. Для мяне ўсё-такі вельмі важна, што я не з'яўляюсь персона нон-грата, я магу ездзіць, я атрымаў візу пасля гэтага. Это не кожнаму дано перажыць такі эпізод, конечно, так. І я бы не жадал, каб калегі таксама это перажылі, але лёс так склаўся. Вам далі пасля прэмію Палмера за дыпламатычную якраз службу ў Мінску, потым яшчэ і ўзнагароду далі да 100-годдзя БНР. Это неяк ураўнаважыла, мусіць, згладзіла трошки. Гэта, прыемна, конечно, там, што ўсё-такі заўважылі нейкі ўклад мой. Это так. Ці застаецца для вас Беларусь як справа нейкая незавершаная? Ці это ўжо нейкі этап, які пройдзены? Не, Беларусь застанецца са мной на ўсё жыццё, нікуды яна не дзенецца. Людзі, з якімі я засябраваў, і, конечно, лёс краіны таксама мяне хвалюе. Я вельмі хачу, каб сітуацыя змянілася ў лепшы бок у Беларусі. І я, у пэўным сэнсе, я, конечно, як назіратель гляджу на ўсё гэта, але гэта ўнутры
таксама адбываецца ў мяне. Я не магу так збоку на это ўсё паглядзець. А з кім зараз практыкуеце беларускую мову, з кім кантактуеце? Нават у Латвіі можна сустракаць. Улетку была магчымасць паехаць і ў Вільню, і ў Польшу, і там сустракаў шмат беларусаў, якія, часова, будзем спадзявацца, там жывуць і знаходзяцца. Што можаце вылучыць як чалавек, які так пільна сочыць, назірае за Беларусю і культурай з апошніх культурных праектаў, якія вас уразілі за апошніх некалькі год? Тое, што прыходзіць у галаву, гэта ўсё-такі тое, што робяць, у тым ліку вы, іншы таксама, што вяртаюць забытыя імёны 30-х гадоў. Гэта праекты, якія вы зрабілі, гэта кнігі, якія піша Ганна Северынец і іншыя. Гэта сапраўды кранае, мне здаецца, гэта вельмі важна. Канешне, тое, што адбываецца у сённяшняй культуры, таксама важна, але трэба ўсё-такі вярнуць тое, што было згублена ў той час. І гэта важная справа. А распавядзіце, чым вы займаецеся ў Рызе? Вы сказалі, 3 гады вы тут уже жывеце. Ўжо 4-й год. Я працую ў Рызе для Савета міністраў паўночных краін. Гэта арганізацыя супрацоўніцтва між паўночнымі краінамі. Швеція, Данія, Норвегія, Фінляндія, Ісландія. І я тут працую, каб зблізіць Латвію да гэтай супольнасці. Як назіральнік і як амбасадар у Беларусі, вы добра, напэўна, вывучылі гэтыя адносіны, Беларусі, Швецыі. Наколькі, у прынцыпе, нашы народы падобныя і ў чым адрозненні? Ці ёсць, у прынцыпе, нешта супольнае паміж намі? Я ўвогуле лічу там, што людзі паўсюль, больш падобна адзін на аднаго, чым адрозніваецца. Але я думаю, што шведы і беларусы, канешне, там у нас гісторыя розная, асабліва ў мінулым стагоддзі. Для Беларусі ён быў вельмі трагічны, але шмат што звязвае. Мы з'яўляемся народамі на ўскрайку Европы, на поўначы. Размер насельніцтва прыкладам адзін і тот жа. Мне здаецца таксама, што по характару шведы і беларусы падобны адзін на аднаго. Мы даволі сціплыя, не громкія такія. І мой вопыт, што шведы з беларусамі знаходзяць агульнай мовы вельмі лёгка. А наколькі цікавіцца ў Швецыі цяпер тым, што адбываецца ў Беларусі? Я павінен казаць, што пасля падзеяў летась, пасля пэўнага часу, трохі ўціхае інтарэс. І новыя крызісы ў свеце з'яўляюцца. Але я задаволены тым, як усё-такі асвяшчалася падзеі у Швецыі. І, канешне, мабыць, радавой швед не так дэталёва ведае пра сітуацыю. Я адчуваў такую заангажаванасць з боку шмат шведаў да Беларусі. Гэта, я думаю, рэзультат таго, што мы доўгі час супрацоўнічалі там. Але мы даволі далёка адна ад адной краіны. У чым, у прынцыпе, інтарэс шведскай дзяржавы, шведскага ўраду у Беларусі? Які ён? Я думаю, што інтарэс да таго, каб у паўночнай Европе быў мір, спакойства, што былі добрыя адносіны з усімі краінамі. Таму, так сказаць, мы
пабудавалі новыя адносіны з прыбалтыйскімі краінамі, з якімі мы доўгі час не супрацоўнічалі ў савецкі час. І я ўпэўнены, што ёсць таксама патэнцыял у нашым інтарэсе, каб Беларусь была працвітаючай краіне, каб была дэмакратычнай краіне, каб была часткай еўрапейскай супольнасці. Я уже у вас пытал, як успрымалі беларусы шведскую паэзію, літаратуру, і мне цікава з адваротнага боку, і тым больш, што вы перакладалі некаторыя творы і Быкова, і Орлова на шведскую мову. Наколькі зразумелая для шведаў вось гэта Беларусь, культурная Беларусь, гэтыя творы, да? Наколькі ім сугучна тое, пра што пішуць беларусы? Ну, увогуле, я думаю, што сугучна. Конечно, там ёсць творы, які, ну, мабыць, складаныя зразумець. Ну, трэба казаць, што не шмат увогуле беларускай літаратуры было перакладзена і дахадзіла, скажем, для шырокага чытача. Ну, ёсць адзін выключэнне, гэта Светлана Алексеевич, якая, ну, вы ведаеце, стала нобелеўскай лаўрэаткай і якая, ну, зараз самая вядомая беларуская пісьменніца у Швецыі. Ну, яна ж піша пра вельмі, ну, цяжкія рэчы, але ўсё гэта зразумела чытачам не толькі ў Беларусі. А што, па-вашаму, варта можа перакласці з сучасных беларускіх твораў на шведскую, вот, для таго, каб больш зразумелі Беларусь? Было б добра Караткевіча. Ну, ён ужо не сучасны. Сучасных літаратараў ўсё-такі я бачыў зусім недавно, здаецца, сёння там, што выйшла па-шведску кніга Сашы Філіпенка. Таксама, я спадзяюся, Мартынович, мне здаецца, ну, не факт, ці выйшаў он па-шведску, былі нейкія планы. Ну, ёсць, конечно, Альгерт Бахаревич, які перакладаюць ужо на еўрапейскія мовы. Кніжны бізнес так працуе, што вельмі цяжка малым мовам увайсці. І каб выдавецтва, які таксама зараз змагаюцца трохі там за чытача, і, конечно, патрэбна падтрымка, каб гэта выйшла. Ну, у лепшым выпадку, конечно, Беларусь павінна была спрыяць гэтаму працэсу, але, ну, гэта не адбываецца. Ну, мы ўсе спадзяемся, што калі-небудзь Беларусь абновіцца і стане іншай краінай, якой мы хацелі бы яе бачыць. І ў гэтай новай Беларусі, як па-вашаму, які досвед Швецыі был бы карысны? У якіх сферах, магчыма? Шведы ўжо прапанавалі, ўжо не адно дзесяцігоддзе мы праводзілі праекты, ну, мэта якіх якраз была у тым, каб, ну, дапамагчы, ну, напрыклад, зямельны кадастр. Ёсць шмат іншых сфер таксама. Это ўсё, ну, залежыць, ну, у канцы канцоў ад інтарэсаў саміх беларусаў, мне здаецца. Ну, конечно, ёсць у Швецыі моцны бок, гэта вось давер. Давер да ўлады, ну, давер да іншых людзей, і да іншых людзей таксама. Як гэта можна перавесці у Беларусь, не ведаю, але, ну, відавочна, што патрэбна больш даверу. Вашы пажаданні для беларусаў, як для вашых сяброў з Беларусі, так, у прынцыпе, да тых, хто застаецца зараз у гэтай краіне? Ну, я вельмі спадзяюся, што людзі, якія знаходзяцца не ў Беларусі, по прычынах, пра якіх не могуць самі ўплываць, што яны могуць вярнуцца у іншую Беларусь. Дзякуй, спадзяюся, што гэта будзе па хуткім часе.